Адно з галоўных святаў вернікаў з кіраўніком беларускага касцёлу. Арцыбіскуп Тадевыш Кандрусевіч правёў святочную імшу ў Беларусі пасля амаль 4 месяцаў выгнання. Іншыя важныя навіны дня падсумуем у аб'ектыве. Я Юлія Лабанова. Добрый вечер. Христос нарадзіўся, славім яго. Каталікі Беларусі адзначаюць каляды. Мы собираемся всей семьей, мы видим друг друга, мы чувствуем друг друга, мы говорим друг другу приятные, нежные слова. Мы ждем каких-то изменений, какой-то помощи, каких-то чудес. Свята за кратамі для іншых. Спадзяемся, што можа быць хаця б ёй дазволіць на Новы год патэлефанаваць нам, каб хаця б пачуць яе голас, хаця б пару хвілінак. У каталікоў і пратэстантаў каляды. Больш за 1,5 мільёна беларусаў цешацца з нагоды нараджэння збаўцы. Некаторыя прынялі ўдзел у набажэнствах. У час пандэміі святары да гэтага не заахвочвалі. Галоўнае ў гэты дзень быць з Богам у сэрцы ды ў атачэнні сваякоў. Юлія Цяльпук працягне. Святая імша ў дзень нараджэння збаўцы. Жадаем, каб мы разам усе ішлі наперад, падняўшы высока знамя Jesúsa Христа. Мітрапаліт Менска-Магілёўскі Тадевыш Кандрусевіч павіншаваў прыхаджанаў у касцёле. Потым арцыбіскуп звярнуўся да ўсіх, хто святкуе нараджэнне Хрыста і нагадаў, што Бог служыць людзям шчырага сэрца. Бог аб'явіў аб нараджэнні збаўцы не гэтаму Цэзару, не Іраду, не святарам Старого Запавету, а простым пастушкам. Сям'я Езерскіх з Пінску ў вігілію і на Раство заўжды наведвае касцёл. У тым ліку праваслаўная маці Наталля. Езерскія разам упрыгожваюць дом, рыхтуюць святочныя неспадзяванкі, загадваюць жаданні. У нас так получается, что 22 декабря уже у сына день рождения, и с этого дня мы уже плавно переходим через все конфессии, и католики, и православные. Все очень дружно, у нас большая семья, родители приходят к нам, у нас всегда весело. Хрысціянская традыцыя ў сям'і сапраўдная, трывалая. Я искренне верю, я молюсь, прошу. И сбываются желания, поэтому я считаю, что Бог мне помогает. Самое большое желание, наверное, как и у всех жителей нашей страны сейчас, это чтобы жизнь белорусов стала лучше. Перадусім для будучыні дзяцей, якіх ужо вабіць смак свята. Мне больше всего понравился этот сладкий календарь с конфетками. И тое, што ў ім самае галоўнае. Это праздник, когда мы собираемся вместе. Святкуюць 25 снежня і пратэстанты, якіх у Беларусі каля 55 тысячаў. Святараства ў хрысціянаў лічацца найбольш светлым святам году. Да нараджэння збаўцы ў шматлікіх касцёлах рыхтуюць тэатральныя пастаноўкі. Гэту атмасферу прыхаджане з касцёлу прыносяць дамоў. Мы собираемся всей семьей, мы видим друг друга, мы чувствуем друг друга, мы говорим друг другу приятные, нежные слова. Мы ждем каких-то изменений, какой-то помощи, каких-то чудес, каких-то поздравлений. Чтобы к Богу обращались, чтобы служили Богу, тогда будет и любовь между людьми, и люди не будут враждовать. Святкаванне традыцыйна доўжыцца 3 дні. Сёлета ў беларускіх каталікоў свята падвойнае. На вігілію, дзякуючы намаганням Ватыкану, вярнуўся кіраўнік айчыннага касцёлу пасля фактычнай забароны на ўезд з боку ўладаў напрыканцы жніўня. Юлія Цяльпук, Белсад. За святочным сталом у атачэнні сям'і сабрацца на каляды здолелі не ўсе. Сотні нашых суайчыннікаў вымушана з палітычных прычынаў перабываюць за кратамі, без дазволу нават спаткацца са сваякамі. Як гэта сустракаць святы ўдалечыні ад блізкіх, распавядуць мае калегі. Журналіст Ігор Ілляш гэтыя каляды сустракае адзін. Ягоную жонку, журналістку Кацярыну Андрэеву разам з аператаркаю Дар'яй Чульцовай 40 дзён таму пасадзілі ў СІЗА за тое, што яны выконвалі свае прафесійныя абавязкі.
Яна фактично не атрымлівае маіх лістоў, імаверна, толькі один ліст за весь час атрымала. І ось я атрымаў 2 ліста ад яе за гэты перыяд. І ось апошнім, які я літаральна 2 дні таму атрымаў, і яна у прыватнасці піша, што не хапае вельмі інфармацыі, не хапае вось гэтай сувязі, бо абмяжоўваюць перапіску. З кватэры, якую яны здымалі 2 гады, Ігар з'ехаў, выкарыстоўваючы Кацін ключ, спецслужбы ўжо траплялі ў жытло, каб затрымаць Ігара і пасадзіць на сотні. Я бяру, адмыслова раздрукаваў некаторыя фоткі нашыя з Каці, каб яны былі заўсёды разам са мной, в тым ліку на той выпадак, калі мяне затрымаюць, і вось калі мне ўсё ж дазволяць, напрыклад, падчас знаходжання ў турме ўзяць гэтыя фотаздымкі яе ў камеру. 3-гадовы Францішак, як і летась, сустракае каляды без таты. У мінулым годзе за ўдзел у несанкцыянаваным пратэсце ўлады пакаралі лідара беларускай хрысціянскай дэмакратыі Паўла Северынца 15 днямі арышту. Сёлета за ўдзел у масавых закалотах яго трымаюць у СІЗА ўжо паўгода. Учора прыйшоў ліст ад Паўла, дзе ён піша, што супраць яго працягваюць следчы працэс яшчэ на 2 месяцы. Ну і вось. Ніякіх следчых дзеянняў з ім не праводзіцца, але раз на 2 месяцы прыходзіць следчы, кожны раз новы, і кажа, што следчы працэс працягваецца. У арганізацыі масавых закалотаў вінавацяць блогера Эдуарда Пальчыса. У следчым ізалятары ён апынуўся ў кастрычніку. 9 дзён таму у блогера нарадзілася дачка. Блогера Ігара Лосіка чакае дома 2-гадовая Паўліна. З 15 снежня Ігар трымае галадаванне. Тэрмін утрымання пад вартай яму працягнулі на 3 месяцы да 25 сакавіка. Паўла любіць, і праз нас, і праз гэта і Францішку дастаецца шмат падарункаў. Вось таму беларусы ў гэтым годзе паказалі проста нейкую неверагодную салідарнасць, і мы за гэта вельмі удзячныя. Падзяліцца з тымі, хто мае патрэбу ці напісаць лісты тым, хто ў турме, заклікала Святлана Ціхановская. Паводле Вольгі Севярыніц, сустрэчы з роднымі, якія апынуліся ў няволі, сотні сем'яў чакаюць сёння як каляднага цуду. Праваахоўны цэнтр «Вясна» адзначае, на дзень 25 снежня палітвязнямі ў Беларусі прызнаныя 167 асобаў. Александр Папко, Надзея Бельская, Белсат. 2 кампаніі, што ўваходзяць у канцэрн «Дана Холдингс», сыходзяць з беларускага рынку будаўніцтва і прыцягнення інвестыцыяў. Такое рашэнне звязанае з завяршэннем шэрагу праектаў, адзначыла кампанія ў каментары парталу «Онлайнер». У снежні еўразвяз увёў холдинг у санкцыйны спіс. Ярослаў Сешык з працягам тэмы. Жыхары Менску добра ведаюць, што такое мегашчыльнае будаўніцтва «Дана Холдингс». Карычы паставілі будынак з радавымі ініцыяламі на Кастрычніцкай плошчы. У наступным годзе плануюць дабудаваць комплекс «Парк Чалюскінцаў», але цяпер зачыняюць 2 кампаніі – Emirates Blue Sky і Dubai Waterfront. «Дана Холдингс» паведаміла пра гэта ў рэкламным матэрыяле да калядаў. Затым паведамленні знялі, потым вярнулі. «Дана Холдингс» складаецца з некалькіх кампаній, яны маюць цэлы шэраг розных бізнесаў у розных сектарах. Справядліва іх называць кашалькамі Лукашэнкі, таму што яны на працягу многіх гадоў падтрымлівалі ўскосна ці напрасткі праекты, звязаныя з адміністрацыяй Лукашэнкі, ініцыяваныя самім Лукашэнкі. Як тлумачыць Франак Вячорка, кампанія братоў Карычаў трапіла ў санкцыйны спіс еўразвязу гэтаксама абгрунтавана, як і тыя бізнесы, што супрацоўнічалі з абаронным сектарам, спецслужбамі і міліцыяй Лукашэнкі. Паводле сербскіх медыяў, Багалюб і Драгамір Карычы удзельнічалі ў адмыванні грошай яшчэ сербскага дыктатара Слабадана Мілошавіча. Але рана казаць, што санкцыі дасягнулі мэты. Гэтыя абмежаваныя фінансавыя санкцыі дазваляюць вывесці капітал з адной кампаніі у іншую кампанію, тую чыстенькую новую кампанію, якая не падпадае пад санкцыі. І ўжо арышт на маёмасці, абмежаванні на гандаль на яе не распаўсюджваюцца. У адрозненні ад еўрапейскіх пакетаў санкцыяў, акт аб дэмакратыі ў Беларусі, прыняты Кангрэсам ЗША на гэтым тыдні, прадугледжвае фінансавую выведку, адсочванне руху капіталаў, звязаных з брутальным задушэннем дэмакратыі. Это делает Беларусь очень токсичный для международного бизнеса, для международных заемщиков и дорогой для России. И это, соответственно, побуждает Россию быстрее разбираться с белорусским вопросом. И кроме того, вот в акте о демократии американском есть такие интересные оговорки, как санкции могут быть наложены на российских лиц, и компаний, и физлиц за поддержку Лукашенко.
Санкцыі могуць адгукнуцца ў любой галіне. Гэтак у літоўскіх друскенніках заблакавалі банкаўскія рахункі санаторыю «Беларусь», бо ён належыць управленню справамі Лукашэнкі, найбуйнейшаму аператару на рынку жылой нерухомасці. Уладзімір Макей, у апараце Лукашэнкі адказны за дыпламатыю, абяцаў адказаць суседзям уласнымі санкцыямі. Беларускія чыноўнікі гатовыя ўводзіць палітычныя перашкоды найбольш актыўным суседзям, нават у шкоду айчыннаму бюджэту, тлумачыць доктор политических наук Владимир Воловой. Когда вот только началось вот это политическое противостояние, начали страдать литовские перевозчики, по отношению к которым начались применяться такие проверки с пристрастием. Апроч цэнтралізаваных санкцыяў ёсць яшчэ і інстытуты рэпутацыі. Амерыканская кампанія GSD Venture Studios спыніла супрацу з беларускай кампаніяй Synesis. Апошняя трапіла ў санкцыйны спіс еўразвязу за ўжыванне тэхналогіі распазнавання твараў на мірных мітынгах, што дапамагала праводзіць рэпрэсіі. Ярослаў Сцешык, Белсат. Палата прадстаўнікоў прыняла ў другім чытанні новы кодекс аб адміністратыўных правапарушэннях. Змяненні робяць больш жорсткімі адказнасць за некаторыя правапарушэнні. Гэтак узрастае максімальны памер штрафаў за непадпарадкаванне міліцыянтам і за абразу службовай асобы. Больш пра змены Хрысціна Чарняўская. У кастрычніку журналістка Алена Донар правяла за кратамі 30 дзён запар на падставе 2 пратаколаў паводле артыкулу 23.34 Кодексу аб адміністрацыйных правапарушэннях. Першыя 15 Алена атрымала нібы за ўдзел у жаночым маршы 26 верасня. Другі такі ж тэрмін ёй прызначылі за акцыю 6 верасня. Найбольш складаным, прызнаецца нашая калега, была адсутнасць сувязі звонку. Такой весь час у тебя напруживание, ты не упэўнены там і да апошняга дня я не верила, што я могу выйсці. Па-другое, гэта хутчэй за ўсё разуменне, што гэты месяц, які ты там прасидзеў, гэта проста згублены час, то бок яны цябе забралі проста месяц твайго жыцця ні за што. Цяпер жа, згодна са змяненнямі, якія чакаюцца ў кодексе аб адміністрацыйных правапарушэннях, за паўторны пратакол паводле народнага артыкулу змогуць прысудзіць адразу да 30 сотняў арышту ці штраф памерам да 5400 рублёў. Праваабаронца Тамара Сідарэнка лічыць такія змены у прынцыпе адпаведнымі сітуацыі ў нашай краіне. Административный кодекс предусматривает такие серьезные нарушения, как и хулиганские действия, и нарушения там, в быту, в газовом хозяйстве, в электро. Во всей нашей жизни действует административный кодекс за любое нарушение. И вот оказывается самым страшным нарушением, самым опасным, судя по наказанию, признано как раз-таки участие в несанкционированных массовых мероприятиях. І гэта не адзінае новаўвядзенне, прынятае палатаю прадстаўнікоў у другім чытанні 18 снежня. Гэтак з'яўляецца новы від пакарання ў выглядзе грамадскіх працаў. За здзяйсненне некалькіх адміністрацыйных правапарушэнняў максімальны тэрмін арышту павялічваецца з 25 до 30 сотняў. З артыкулу 23.34 наогул выключаецца такая мера пакарання, як папярэджанне. Павялічваюцца і памеры штрафаў. Максімальны за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве ўзрос з 810 рублёў до 2700. Такую ж суму давядзецца плаціць за непадпарадкаванне міліцыянтам, а за абразу службовай асобы ў інтэрнэце могуць пакараць на суму до 5400 рублёў. Вот эта жесткость, на мой взгляд, она не обусловлена справедливостью. Здесь прежде всего, забыта статья 23 Конституции и Международный пакт о гражданских и политических правах. Это два документа основных, на которые должен равняться и кодекс, и все остальные законы. Для большасці еўрапейскіх краінаў не характэрная практыка караць чалавека за ўдзел у масавым мерапрыемстве, а атрыманне дазволу на правядзенне мае заяўляльны прынцып. Пакуль чалавек, удзельнічаючы ў масавым мерапрыемстве, не парушае іншае заканадаўства, ён там не знаходзіцца ў стане алкагольнага ап'янення, ён там не збівае тых, хто вакол, яго няма за што караць. Усе змяненні могуць набыць моц пасля падпісання дакументу Лукашэнкам, выдання адпаведнага закону і публікацыя яго на нацыянальным прававым інтэрнэт-парталі. Як падкрэслівае праваабаронца Тамара Сідарэнка, з улікам таго, як хутка праводзіўся нарматворчы працэс, чакаць гэтага моманту не давядзецца доўга. Хрысціна Чарняўская, Белсат.
У касцёле на каляды мы бачым стаянку са сцэнаю нараджэння Хрыста. А ёсць і больш родна нам спосаб распавядаць біблейскі сюжэт. Наша беларуская батлейка. Пра сённяшнія імпрэзы Діяна Радкевіч. Штогод на каляды кожны касцёл рыхтуе ўласныя стаенкі, што адлюстроўваюць біблейскую сцэну нараджэння Хрыста. А пасля вігілійнай ночы ва ўсіх шопках з'явілася фігура маленькага Езуса. Традыцыя паяўляецца, што шопкі робяць таксама ў сваіх сем'ях, у сваіх дамах. Гэта вельмі добрая традыцыя, таму што прыгатаваць шопку, прыгатаваць гэтыя ўсе фігуркі, не толькі ўжо купленыя паставіць, таксама прыгатаваць якую дэкарацыю зрабіць, гэта яднае людзей. Падрабязней біблейскі сюжэт распавядзе традыцыйная беларуская батлейка. На каляды граюць п'есу «Цар Ірад». Гэта сцэна нараджэння Ісуса Хрыста, сцэна пакланення пастушкоў і каралёў, сцэна таксама у палацы Ірада, калі Ірад хоча забіць немаўлятаў, выпытвае ў мудрацоў, дзе і калі нарадзіўся Ісус Хрыстос, адпраўляе свайго ваяку, тое, што традыцыйна для нашай культуры. І таксама сцэна помсты Іраду за ягоныя злачынствы, калі прыходзіць чорт. Лепей быць каранаваным, чым выратаваным. Дзіцячую імпрэзу з батлейкаю сёння ладзілі ў Веткаўскім музеі стараабрадніцтва і беларускіх традыцый у Гомлі. Тэкст п'есы аўтэнтычны, на аснове матэрыялаў з экспедыцый. Хоць і касцяк сюжэт быў адзін і той жа, але кожны раз імкнуліся неяк больш асучасніць мову герояў, нейкія дзеі, которые больш-менш удакладняліся. І такім чынам якраз такі батлейка павінна быць такой сучаснай формай падачы інфармацыі і, канешне, павучальная. Акрамя прафесійнай батлейкі, сёлета ў музеі паставілі п'есу з постацямі, што змайстравалі маладыя наведнікі. Сюды ціха, утульна, вельмі па-сапраўднаму. Нідзе няма такой атмасферы свята. Спачатку батлейка была вандроўным тэатрам, адлюстроўвала толькі біблейскія сюжэты. Пазней пачалі паказваць і камедыйныя побытавыя эпізоды. Адна фальшывая карона, і то на тым свеце яна табе не патрэбна. Діяна Радкевіч, Белсад. Летась 15 красавіка свет ледзь не страціў адну з галоўных культурніцкіх і архітэктурных каштоўнасцяў – сабор Парыжскай Божай Маці. Там дасюль вядуцца аднаўленчыя працы. Тым не менш, напярэдадні калядаў у саборы прайшоў штогадовы канцэрт. Разам з класічнымі творамі Моцарта і Шуберта гучалі і калядныя хіты. А музыкі і харысты былі
Лето, конец першай хвалі пандэміі, мясцовасць Орля Шчучынскага району. Каларыт беларускай глыбінкі, звычайнае вясковае жыццё на прыкладзе не зусім звычайнай сям'і амельчанкаў. Глядзіце заўтра о 15:35 на Белсаце. Прэм'ера новай дакументальнай стужкі беларускага рэжысёра Андрэя Куцілы. Дед, зачем нам столько земли папа взял? Чтобы работать на земле. Земля кормит всех, понимаешь? Зачем? Когда-то дед работал, теперь папа твой в основном работает. А ты подрастешь, будешь ты работать. Дед уже только гусей будет пасти. А ўжо цяпер у нашым эфіры глядзіце праграму «Антыфейк. Лукавыя навіны». За актуальнай інфармацыяй сачыце таксама ў нашым тэлеграм-канале. Зычу вам добрага вечара і вясёлых святаў. Да сустрэчы.